Ніколі у мяне не будзеш ты ведаць беларускую мову. Усё магчыма, а для немагчымага ў жыцці патрэбна больш часу. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук у студыі працуе, а маёй госцяй сёння стане выдатная драматург, паэтка, літаратарка, псіхалагіня, а апошнім часам яшчэ і актрыса ці акторка Діяна Балыка. Добрый день, спадарыня Діяна. Дзень добры, рада бачыць. Ведаеце, я вось просто удзячны тэатру і вольным купалаўцам, што дзякуючы ім, дзякуючы гэтай працы, дзякуючы Арлову, які напісаў ордэн белай мышы, я даведаўся і пазнаёміўся з вами. То есть, можа, гэта мае, канешне, недапрацоўкі, таму што калі я потым чуў, што а колькі кніг напісана і па псіхалогіі, а колькі і напісана вершаў, колькі напісана для тэатра розных п'ес і гэтак далей. Я думаю, что-то я не тымі... что-то я не тымі сцежкамі хадзіў, што гэтага чалавека да гэтага не ведаў. Але вось каб даведацца, давайте мы капанем у глыбіню. Все ж таки мы разважаем пра беларускую нацыянальную ідэю, але калі упершыню колькі гадоў таму Діяна Балыка, вярнуўшыся пасля якога-нибудь там, я не ведаю, прыёма, прэзентацыі, там ці яшчэ што-нибудь, вот чым вот бамонт наш літаратурны і культурніцкі любіць займацца, села так у фатэльку, взяла келішак гарбаткі травяной і такая, а давай-ка я паразважаю про беларускую ідэю нашу нацыянальную. Вот было такое? Такое было ў 8 класе, калі настаўніца беларускай мовы і літаратуры сказала мне, ніколі ты не будзеш ведаць мову. Я навучалася тады ў эканамічнай гімназіі, і была такая выдатніца, і адзіная чацвёрка ў мяне была па беларускай мове. І я прыйшла там на пачатку 8 класа да яе і гавару, хачу, каб быў выдатны атэстат. Да? Давайте папрацуем, што рабіць? Бо усе 5 і 1 4. І яна мне сказала, ніколі у мяне не будзеш ты ведаць беларускую мову. І я зразумела, што ў яе ніколі. Але гэта быў такі моцны удар, што я вырашыла, што я пайду паступаць у ліцэй пры БДУ на беларускамоўнае аддзяленне. Што я буду ведаць беларускую мову, але не ў яе, бо ў яе не буду. І пасля 9 класа я паступіла у ліцэй пры БДУ у гістарычны клас. І там уже навучанне было ўсіх прадметаў на беларускай мове. Потым я паступіла на гістфак БДУ, на беларускамоўнае аддзяленне. І, безумоўна, гістфак БДУ гэта такая выспа беларускасці у грамадстве беларускім. Бо ўсе размаўлялі па-беларуску, і пасля кожнага дня волі, пасля чарнобыльскіх шляхаў, аўдыторыі на гістфаку былі пустыя. І зразумела чаму. Таму што студэнты атрымлівалі свае 15 сутак. 15 чаго? Сотней. 15 сотней атрымлівалі. І вось тады гэтае жыццё студэнцкае, звязанае з археалагічнымі раскопкамі, з беларускасцю, з вывучэннем гісторыі, тады я думала пра і нацыянальную ідэю. Але ведаеце, я як чалавек, як асоба, я болей ці меней
за мову і за пошукі ідэі. Я яшчэ дачка, маці, жонка, там, жанчына. І наўпрост мне цікавыя былі розныя рэчы. Потым я сышла ў журналістыку і пачала пісаць на рускай мове і друкавала свае кніжкі па псіхалогіі па-руску, таму што чула вакол сабе шмат меркаванняў пра тое, што руская мова – гэта нейкі сацыяльны ліфт, які зробіць мяне больш паспяховай. І што на пачатку я выбрала не той сацыяльны ліфт, калі размаўляла па-беларуску, вучылася на гістфаку, і калі ты хочаш быць больш вядомай і за межамі самой Беларусі, а безумоўна, я была такая маладая дзяўчына, і мне здавалася, што мая ўласная дзяржава, яна пачынаецца з мяне, што вось да мяне нічога не было, ні каранёў, ні продкаў, і я вось тут пачалася, і я павінна стаць такой знакамітай, і мне все гавораць, калі хочаш знакамітай, тады трэба па-руску. І я пісала па-руску, выдавалася па-руску, нават другую адукацыю атрымала ў Расіі, у Маскве я скончыла літаратурны інстытут імя Горкага, і вось так моцна прыйшла да беларускасці толькі другі раз, толькі ў 20-м годзе. Бо мы нават з мужам з'ехалі ў 12-м годзе з Беларусі наогул, мы жылі 5 год у Латвіі, у Рызе. Я вельмі была расчараваная жыццём і грамадствам у 10-м годзе пасля выбараў. І мне было кепска, і мне здавалася, што нічога не будзе ўсеагульная млявасць і абыякавасць да жыцця у грамадства, у беларусаў, будзе мая хата з краю, будзе пакінь манапуста на лёс свой наракаць, слухай бацьку. І вось з гэтымі думкамі мне падалося, што трэба ехаць з краіны, каб уратаваць сябе, каб бо я, не толькі мова, і я менш за мову, і за культуру, і за нацыю. І я такая ўжо невялічкая адзінка, я ўжо не была такая моцная, вялікая, як у 17 год, калі мне здавалася, што мора па калена. І мы тады з'ехалі на 5 год, але мы вярнуліся да Беларусі, бо там у мяне працягвалі адбывацца тэатральныя прэм'еры, творчыя сустрэчы, нейкія спатканні, сябры, безумоўна, бацькі. Гэта было, для мяне вельмі жорстка і цяжка не сустракацца з імі там штодзённа. Мабыць, не штодзённа, но там раз на тыдзень хаця б. Прыязджаць да мамы над ранікі. Да? Было цяжка. І гэта зараз самае жорсткае для мяне катаванне, не мець магчымасці абдымаць сваіх бацькоў, бо я не магу прыехаць да іх, яны не могуць прыехаць да мяне, бо ў майго таты анкалогія. І вельмі такая цяжкая ўжо анкалогія. І я не ведаю, чым гэта скончыцца, бо, напрыклад, мой муж не здолеў быць на пахаванні свайго бацькі, які памёр ад анкалогіі ў 21 годзе. І нават у мяне не хапала словаў, каб замінаць яму паехаць у Беларусь. І ён хацеў ехаць у Беларусь. Але гэтае слова нашла мая 9гадовая дачка. Яна падышла да таты і гаворыць: тата, памятай свайго бацьку жывым, здаровым, моцным. А я не хачу памятаць цябе жывым, здаровым, моцным. Я хачу, каб ты быў разам за мной, жывы, здаровы, моцны. Бо калі ты паедзеш зараз да Беларусі, то мне застанецца толькі памятаць цябе жывым, здаровым і моцным. Бо, мне здаецца, што нас ужо тады шукалі, і мой муж быў і на соднях, але потым да нас прыйшлі, у нас былі вобшукі, усё было. І вось дачка моя ў 9 год знайшла гэтыя словы, я іх не знайшла, бо мне лічыла, што не маю права не дазволіць свайму мужу паехаць на пахаванне бацькі.
Да, гэта, конечно, цяжкая гісторыя і шмат каму з беларусаў, хто знаходіцца ў вымушанай міграцыі, давялося ўжо праз гэта, на вялікі жаль, прайсці. Дзяна, я вярнуся трошачку да вось ваша пачатку самай вашай аповеда, але зараз я попрасіў бы вас праз прызму псіхалагіні. Вот паглядзець на саму на сябе. Я калі вас слухаў про тое, что ах, ты сказала, что я тут по-беларуску не заговору, то я пойду туды. Так я адразу так усмешка такая на кшталт, я на зло маме вушы адмарожу. Так, то есть вот так, патлумачьте свае дзеянні. Чаму вот вы так вырашылі зрабіць? То есть атрымліваецца, вот как бы у позу сталі ці што? Вот як вот патлумачьте. Ну так, гэта ўласціва майму тэмпераменту, майму характару. Некаторыя гавораць, што гэта майму знаку астралагічнаму уласціва. Я так раблю, гэта сцэнар майго жыцця, калі мне гавораць не ніколі, не будзеш, не здолееш. Я лічу, што для усё магчыма, а для немагчымага ў жыцці патрэбна больш часу. Мне гаварылі дактары, што ў мяне не будзе дзяцей, але ў мяне ёсць дзеці, 2. І гэта заўсёды мне так матывуе рабіць тое, што хочацца. Я до таго, што вельмі шмат хто з беларусаў, ну вот калі мы кажам пра нейкую вот ідэнтычнасць, мову, там усе астатнія, калі яны чуюць, што гавары на нармальным языке, што ты са сваёй этой сялянскай мовай, там ці яшчэ што-небудзь там кшталту такога, што каму яно трэба, што ты сюда там лезеш, і беларускі, а можа і праўда не трэба. Чаму не спрацоўвае вот гэты прынцып у пераважнай большасці людзей, што ах, вы тут хочаце, каб я зрабіў так, як вот вам падабаецца, а я зраблю насуперак. Чаму так не спрацоўвае? Ну, мне залежыць, што гэта залежыць ад мне здаецца, што гэта залежыць ад тэмпераменту, ад характару, і мы ж усе розныя. Ведаеце, я калі Ваня Мураўёў выйшаў з вязніцы і напісаў, каб яго не чапалі там СМІ, якія з'яўляюцца экстрэмісткімі ў Беларусі, бо ён не хоча прайсці гэты вопыт другі раз, і я разумею яго на 100%. Ён напісаў, што ён падпісаўся на тэлеграм-канал «Кніга Губаза». Я таксама падпісалася і нешта вырашыла пачытаць і падумала, божачкі, калі у цябе няма іншых крыніц інфармацыі, і ты толькі ты ў вязніцы, і ты толькі гэта чуеш, ну гэта можа табе фарміраваць. І мне гэта цікава яшчэ, таму што ў мяне было вельмі савецкае дзяцінства, і я была ў дзяцінстве савецкім чалавекам. Я не была апантана беларускасцю і нацыянальнай ідэяй, ну, до 8 класса. До 8 класса, да. І я памятаю, калі я там была ў класе 5, мы такія анкеты пісалі, былі такія шыткі ў дзяўчын, і мы пісалі, якая твоя улюблёная ВІА, вакальна-інструментальны ансамбль, які колер улюблёны, якая кніга улюблёная. І было такое пытанне яшчэ. Калі б ты не нарадзіўся у Савецкім Саюзе, дзе б ты хацеў нарадзіцца? І я пісала... Не такое было пытанне. Пытанне было, у якой краіне ты б хацеў нарадзіцца? І я пісала заўсёды, калі б я не нарадзілася ў Савецкім Саюзе, я б хацела ў ім нарадзіцца. І я адчувала, што гэта найлепшая краіна ў свеце. Я адчувала, што у нас самая найлепшая адукацыя, самая найлепшая медыцына, ну і найлепшыя людзі, безумоўна, і ўлада таксама. І вось, калі я ўпершыню паехала за мяжу, а я паехала, калі мне быў 21 год, у Злучаныя Штаты Амерыкі по праграме Work and Travel USA для студэнтаў па студэнцкай праграме, і я там сустрэлася з эмігрантамі, якія ўехалі ў савецкія часы. І я стала пытацца, а што, чаму яны паехалі? З найлепшай краіны свету, да? Чаму мои бацькі жылі ў найлепшай краіне, а нехта хацеў ехаць. І вось яны расказвалі мне гісторыі
што іх бацькам было дрэнна ў Савецкім Саюзе, што яны адчувалі няпраўду, гвалт, прапаганду, што яны ведалі і хацелі ведаць тое, што, напрыклад, мае бацькі, пэўна, не хацелі ведаць. І нехта ж знаходзіў шляхі, каб уйти ці ва ўнутраную эміграцыю, ці каб з'ехаць у знешнюю. І я шмат разважала, ўжо калі на гістфаке вывучалася, чаму гэта адбывалася. І тады было ж вельмі мала крыніц інфармацыі. І тады, каб мысліць інакш, трэба было шукаць гэтую інфармацыю, прыкладаць нейкія высілкі, каб знайсці, да, і нейкую праўду, каб аналізаваць гэта, а не толькі слухаць, што табе з тэлебачання гавораць. А зараз інфармацыі так шмат, што мне здаецца, што каб заставацца на прапагандысцкіх пазіцыях нашай дзяржавы, трэба наадварот закрыць вушы і забараніць сабе ведаць інфармацыю. Бо інфармацыі вельмі шмат. Ты адкрываеш там тэлеграм, соцсеткі, і калі ты хочаш бачыць, ты бачыш. І трэба сябе забараніць. І сказаць, не, я нічога не ведаю, я гэтае не чытаю, гэта чытаць нельга. Вот раней трэба было шукаць інфармацыю, і гэта было цяжка. Як шукаюць інфармацыю людзі ў вязніцах? Яны пытаюцца новых вязняў. А што там у свеце, у рэальным свеце? Не тое, што нам гавораць, калі нам уключаюць тэлебачанне беларускае, і гэта з'яўляецца такім выпрабаваннем слухаць гэта, да? А людзі шукаюць інфармацыю. А калі ты на волі, то яе шукаць не трэба, яна падае на цябе. Падае. І трэба толькі заплюшчваць вочы, каб адгарадзіцца ад гэтай інфармацыі. Дзяна, ну вот тут вельмі удалае такое для мяне, прынамсі, ну, можа, і не толькі для мяне, калі вы, па-першае, і гісторык, по-другое, і псіхалагіня, а па-трэцяе, яшчэ і как бы творчы чалавек, літаратар, можете вот все это пераасэнсаваць. І вот шмат хто кажа, ну так паглядзіце, якая гісторыя, які лёс беларускай нацыі. Это ж табе там і расійская імперыя 300 гадоў, і тут польскія таксама часы не самыя лепшыя з пункту гледжання нацыянальнага адраджэння, калі мы бярэм там міжваенны час там і гэтак далей. Ну, такі как бы выхаваліся людзі і займаліся пераважна тым, каб выжываць. Сапраўды згодныя. Ну, так вот ці не тое ж самае адбываецца з людзьмі, адбывалася і ў савецкія часы. Выжываць, а выжываць это значыць адгарадзіцца ад таго, што можа ўяўляць небяспеку, і пра сённяшні дзень. Згодная, на 100% згодная. Ёсць два такіх спосаба рэагавання на стрэс. Адзіны гэта замры і схавайся, а другі гэта бяжы. Вось мой спосаб рэагавання на стрэс гэта бегчы. І гэта не заўсёды найлепшая стратэгія. Гэтая стратэгія можа прывесці цябе пад кулі. І так было ў нас, бо мы ў 21 годзе з'ехалі да Украіны, і мы жылі ў Кіеве, і вайну сустракалі ў Кіеве. А яшчэ нам удалося выбраць цікавае месца для жыцця, бо гэта был кадэцкі гай, гэта была аэрапорт Джуляны, гэта акадэмія паліцыі, гэта, ну, наогул такое вайсковае месца, і расійскі дэсант высадзіўся менавіта туды. Таму 24-го з раніцы ўжо пачалі страляць. І ў нашым раёне была страляніна. І у нас было... Я пабачыла дзве гэтыя стратэгіі. Муж мой пайшоў у прыбіральню на 1,5 гадзіны з тэлефонам і сказаў, трэба падумаць. І з прыбіральні не выходзіў. Потым ён лёг спаць і сказаў, перад дарогай трэба спаць. А
Я збірала рэчы, тэлефанавала людзям, якіх трэба было вывозіць. У нас было 2 машыны, я кіроўца, муж кіроўца, і мы адразу вырашылі, што мы будзем вывозіць беларусаў. Не таму, што я апантана беларусамі, а украінцы больш дрэнныя людзі, да? А таму, што беларусам заблакавалі банкаўскія карткі. А дзе мы хаваем зараз грошы свае? У банку і маем усе карткі. І вось мае сябры засталіся без сродкаў да выжывання. Нават вады не купіць, нават лекаў не купіць, бо заблакаваныя банкаўскія карты. У нас былі грошы наяўныя, не шмат, але былі. І таксама былі заблакаваныя банкаўскія карткі з першага дня вайны. І таму я патэлефанавала знаёмым сваім беларусам і гавору, што мы паедзем на 2 машынах, не ведаю калі, сёння ці заўтра, трэба удакладніць з мужам, але паедзем. І вось там будзем забіраць вас. Мы дамовіліся, што кожны вазьме па адной валізе. І тады гэта быў урок для маёй дачкі, которой было 9 год. Яна мне гаворыць: мама, можна я гэтыя забаўкі вазьму, гэтыя там медалі свае, акрабатычныя убрання з камянямі. Я гавару: не, нельга. Яна говорит: чаму? Ты ж меня павучала, што, па-першае, з усіх абірай спачатку сябе, а потым другіх. Я говорю: так і ёсць. Мы абіраем сябе. Па-першае, у нашых 2 машынах ёсць месцы для мяне, для таты, для цябе, для твайго малодшага брата. І толькі потым у нашу машыну сядуць іншыя людзі. А потым у нашу машыну сядуць іх жывёлы. І 2 коткі. І толькі потым валізы. Мы, па-першае, выбіраем сябе, потым мы выбіраем другіх людзей, потым мы выбіраем жывёл, і толькі потым рэчы. Самае галоўнае – гэта людзі. Потым жывёлы, потым рэчы. А твае забаўкі, твае ўбранні акрабатычныя – гэта рэчы. І мы іх браць не будзем. Няма месца. Мы дамовіліся, што кожны бярэ па адной валізе. Мы бралі 4 валізы, наш было 4 чалавека, а яшчэ мы там вывозілі людзей, і яны бралі па адной валізе. І вось мая стратэгія была бегчы, і мы грузілі ў машыны дзяцей пад абстрэлам, пад кулямі. Я не ведаю, ці гэта былі украінскія кулі, ці гэта былі расійскія кулі, але стралялі. І калі мы выходзілі з пад'езда, то суседкі трымалі мяне за ногі на каленях і гаворылі: не трэба, не выходзь, там страляюць, вас заб'юць. А я говорю: я не магу застацца, не магу, нават ні хвіліначкі, мне трэба бегчы. І я пасадзіла сваіх дзяцей у машыны, і мы паехалі па страляніну. Потым паехалі ў другой раён Кіева забіраць людзей. Не было ніякай страляніны, бо ніхто не ўзяў Кіев за 3 дня, але былі дэсанты. І нам пашчасціла у 2 косцях з гэтым дэсантам сустрэцца. І потым нам яшчэ раз пашчасціла па дарозе ў Львов сустрэцца з фосфарнай бамбардыроўкай на дарозе, якую праз 3 дні ўжо назвалі дарогай смерці, бо там уже былі расстраляныя людзі і машыны. Гэта было ўсё страшна. І потым, калі я рэпартажы ў СМІ глядзела, гэта было жудасна адчуць, што праз 3 дні мы бы былі забітыя дакладна. Но нехта застаўся ў Кіеве, застаўся дагэтуль. І не з'ехалі людзі. І гэта іх стратэгія выжывання. І яна таксама працуе. І таму, безумоўна, у беларусаў існуе гэта стратэгія схавацца і каб выжыць біялагічна, каб проста захаваць сваіх дзяцей, захаваць сваіх бацькоў. І я разумею гэтую стратэгію добра і лічу, што такая стратэгія была напрыклад, у сям'і маёй маці. Мая маці з расійскіх кулакоў, і калі прыйшлі бальшавікі, яе бацькоў маёй бабулі і ўсіх яе братоў, яна была адзінай дзяўчынкай у шматдзетнай сям'і, расстралялі на вачах 14-гадовай маёй бабулі.
І пра гэтае ніхто не любіў успамінаць у нашай сям'і. Пра гэтае вельмі рэдка гаварылі. І толькі калі я стала дарослай жанчынай, я задала себе пытанне, а чаму бацькоў расстралялі, сыноў іх расстралялі, а дзяўчынку 14гадовую не расстралялі. І зараз я думаю, што яе, пэўна, гвалцілі. Яе заставілі жывой, каб потым гвалціць. А калі згвалцілі, то ўжо было нецікава, таму што пра гэтае ніколі не размаўлялі ў маёй сям'і. І бабуля моя, потым, гэтая 14-летняя дзяўчынка, яна прыбілася да дарослага мужчыны і жыла з ім. І яна нарадзіла 6 дзяцей. І яна піла. І я думаю, што, мабыць, яна яго не кахала, але што ёй было рабіць 14гадовай дзяўчынцы ў бальшавіцкім свеце? Не ведаю. Але пра гэтае маўчалі. І шмат яшчэ пра чаго маўчаць беларусы, і пра тое, што адбываецца зараз, маўчаць. І таму для мяне, як для пісьменніцы, самае галоўнае, мне здаецца, пасля 20-го года. Раней, да 20-го, калі я там навучалася ў літаратурным інстытуце, мне здавалася, што трэба словы свае знайсці, там такія тэмы якія-то, як-то ўсё прыгожа апісаць, выкарыстаць калоры, якімі там да цябе ніхто не змешваў гэтыя літаратурныя там калоры, метафоры. Вось такі пошук мне здаваўся вартым пісьменства. А зараз мне здаецца, што галоўная вартасць пісьменніка і літаратара гэта проста не баяцца сведчыць. Калі ты не можаш змяніць жыццё, то сведчы пра яго. Бо я ведаю шмат пісьменнікаў, якія больш таленавітыя ў гэтым падбору красак і калораў, чым я. Але яны зараз нічога не пішуць. І у мяне няма той інфантыльнай надзеі, што калі скончыцца гэты рэжым, яны дастануць свае цудоўныя рукапісы пра гэты час. Не, такога не атрымаецца і не адбудзецца. Бо так ужо было ў савецкія часы. Калі скончылася савецкая ўлада, я зараз, як тэатральны чалавек буду размаўляць, усе чакалі, што са сваіх шуфлядак выцягнуць цудоўныя п'есы Зорын, Рожчын, вампілаў, і яны напішуць, і што ўжо напісаныя гэтыя цудоўныя п'есы, гэтыя творы, які пра савецкага чалавека, пра гвалт, пра рэпрэсіі, пра немагчымасць выказваць свае меркаванні, пра немагчымасць супрацьстаяць гвалту дзяржаўнаму. Але не, нічога не выцягнулі, бо гэта не было напісана. Бо была самацэнзура, унутраная самацэнзура, якая забараніла гэтым людзям нешта пісаць у стол, бо кожны баяўся, што будзе вопшук, і што на гэтым вопшуку што-то знойдуць. Уже нават калі была адліга, усё роўна цела памятае. Котка, якая аднойчы села на гарачую пліту, болей не сядзе нават на халодную. І калі людзі ў 37-м годзе збіралі свой трывожны чемаданчик, як это валіза трывожная, трывожную валізу збіралі, і апранутыя лажыліся ў ложак, і да 4 гадзіны раніцы не спалі, бо чакалі гэты бобік НКВДшны, які прыедзе іх забіраць. Яны лежалі наўпрост у сваім ложку з гэтай валізай на грудзях. Яны чакалі. А потым о 4 раніцы ніхто не прыйшоў. Можна пакімарыць перад працай. І далей ісці працаваць. І гэта ненармальная норма жыцця таго часу. Ведаеце, у 20-м годзе я не магла прымаць ванну. Я 2 хвіліны была ў прыбіральні, прымала душ. Бо я чакала, калі губазік
ці амап, ці наўпрост там міліцыянты прыйдуць да мяне. І у меня была фантазія, літаратская такая, что меня выцягнуць за валасы голую і пацягнуць па падлозе майго калідора у кватэры. І я буду адчуваць не чалавечы сорам, жаноцкі сорам за тое, што я голая там прымаю гэты душ. Да? Таму што маіх суседзяў і маіх сяброў забіралі о 7 раніцы. Прыходзілі, калі яшчэ людзі не пайшлі на працу. І у нас з суседзямі была такая дамоўленасць, што калі да каго прыйдуць, яны напішуць там у чаце слова хурма. Бо хурма вельмі падобная да слова турма. І тады трэба будзе знішчыць усю інфармацыю там у чаце і так далей. Кожны беларус ведае, што трэба знішчыць, да? І калі ты атрымаеш гэтае слово хурма. І вось у нас была дамоўленасць з суседзямі, калі мой муж быў на соднях, а ў мяне тады быў гадавалы сынок, а мне трэба яшчэ было вазіць дачку ў школу. І мне сусед сказаў: давай я буду вазіць твою дачку ў школу, пакуль твой муж на соднях, чтоб ты не падымала о 7 раніцы маленькага сынка, не садзіла яго там зімой у холодную машыну і не ехала да школы. Пакуль ён на соднях, я буду вазіць, а потым ты будзеш вазіць, а потым мы зноў памяняемся. І вось так атрымалася. Была вялікая, канешне, салідарнасць суседская. І потым я вазіла, а потым зноў ён. І вось у якую-то гадзіну мы выйшлі на вуліцу, а ён заўсёды, бо мы пратэставалі, мы не былі там безработнымі прастытуткамі і наркаманамі. Гэта былі людзі, у якіх гэта былі бізнэсоўцы, навукоўцы, у нас былі там свае уласнае жытло, там кватэры, машыны, і мы хацелі, каб усіх беларусаў гэтае было. І таму мы выходзілі, а не па якімсьці іншым прычынам. Не таму, што нам плацілі, нехта плаціў грошы, да, і была якаясьці метадычка, якую я на ўласныя вочы ні разу не бачыла. Вось там некаторым людзям, якія на іншым баку, ім цяжка паверыць, што мы выходзілі не за грошы. І я часам пытаюся: як вы лічыце, колькі грошай трэба было заплаціць майму мужу айцішніку, у якога ёсць уласная кватэра, у якога ёсць машына, у якога ёсць круты праект айцішны, цікавая праца, маленькія дзеці, каханая жонка, колькі яму трэба заплаціць, каб ён згадзіўся, што нехта адаб'е яму дручком почкі. Ці вось колькі? 5, 10, 20 ці $200. На $200 ён згадзіцца застацца без почак. Там без вачэй, без, не знаю, інвалідам згадзіцца. За колькі даляраў ён згадзіцца? Да не за колькі. Да гэта ўнутраная інтэнцыя. Таму што ты не можаш трываць гэты гвалт, гэтую несправедлівасць, немагчымасць выказваць свае меркаванні, таму што ў цябе скралі голас. Ты ідзеш не за грошы, а за нешта большае, чым грошы, таму што чалавек гэта не толькі яго фізічнае цела. Гэта яшчэ і, мабыць, нейкая душа, мабыць, нейкая сукупнасць ідэй, сярод якіх ёсць і нацыянальная, безумоўна. Не толькі нацыянальная, але і нацыянальная ў тым ліку. І вось я выходжу на вуліцу, зіма, холад, стаіць разагрэтая машына, цыгель-цыгель-ляй-лю-лю, мы спазняемся ў школу, павінен выйсці мой сосед са сваёй дачкой, мы таксама суседзі там стаім са сваімі дзецьмі, ён не выходзіць, я яму тэлефаную і слышу одно слово: хурма! І все, і паклаў слухаўку. І я гавару ўсім: пашліце, я там пагрэю сваю машыну, паедзем з дзяцьмі ў школу, а потым ідзеш дадому і выдаляеш там усё, што за што хурма. І вось гэта
Уже не памятаю, на якое пытанне адказвала. Зато вельмі цікава, аж сам заслухаўся. Але вот сыходзячы з гэтага, вот усе фактары, якія мы прыгадвалі, і гістарычныя вось гэтыя нюансы, і плюс да ўсяго якія, ну, как бы ставлю, я прыгадываю гісторыю, я как бы люблю яе прыгадваць яшчэ да ўсіх гэтых падзеяў, где-то год, я не ведаю, які там 12-13, я паехаў некуды ў камандзіроўку у рэгіёны, як это кажуць, і у адной з вёсак пытаюся, куды там у дзеда сустрэчнага, дзе знаходіцца той адрес, куды мне трэба. І ён мне так вельмі добра, на чыстай беларускай мове все гэта патлумачыў. Я кажу: ой, дзякуй, а вы так выдатна гаворыце па-беларуску. Дзед ледь не самлеў з перапугу, ледь на задніцу не сеў там на зямлю. Да вы што, якой беларускай? Да ніколі, я не, вы што? А што гэта, вот як вы зараз говорите? Я по-нашаму ніякого тут не беларускага нічого. Вот я разумею там гістарычны досвед, вот все это адкладзенае на ўзроўні падсвядомасці, але па выніку што мы атрымалі? І фактычна засталіся без мовы, фактычна засталіся без гісторыі, фактычна адмовіліся ад усяго вот нейкіх прыкметаў свайго нацыянальнага. І ў такім выпадку, а ці ёсць мы як нацыя? Гэта вельмі цікавае пытанне. Ведаеце, мне здаецца, што мы наогул, кожны з нас, ён прыйшоў сюды, каб застацца ўспамінамі сваіх дзяцей. І каб гэтыя ўспаміны былі добрыя дзяцей у нашых, трэба ў першую чаргу заставацца чалавекам, а толькі потым беларусам. Бо я ведаю шмат беларусаў, якія робяць жудасныя ўчынкі. Мы таксама ведаем усіх гэтых беларусаў па прозвішчах, да? І яны што гавораць? Што гэта ўсё для таго, каб у краіне было нармальнае жыццё, каб мы жылі добра, каб не было вайны, што там яшчэ? Ну, што яшчэ там? Ну, ўсё гэтае, да? Яны апраўдваюць гэта дабрабытам Беларусі, захаваннем беларускасці, але робяць дрэнныя, жудасныя ўчынкі. І гвалцяць тых самых беларусаў. Але гавораць, ну я ж беларус! І я беларус, і я. Так вось, па-першае, мне здаецца, трэба быць чалавекам. А па-другое, беларусам, бо пад нацыянальную ідэю можна падвесці вельмі страшныя рэчы. І мы ведаем гэта з нацызму, з рашызму ўжо ведаем, не ведаю, як гэта гісторыкі потым назавуць. Ну, зараз гэта называюць рашызмам, да? Мы ўсё гэтае ведаем. Таму застаемся мы як нацыя. Гэты вопрос кожны вырашае, гэтае пытанне кожны вырашае сам. Можна гаварыць па-беларуску, можна не гаварыць, але не трэба рабіць подласці. Але вот глядзіце, спытайся у любога паляка, там, я не ведаю, немца, там, ці яшчэ каго, там, а вы ёсць як нацыя, на цябе паглядзяць як на ідыёта. Так. Ну як гэта не? А для беларусаў гэта нармальна. Ну нехта там кажа, ну як можна пытацца, але калі задасі пытанне, то у кожнага свой адказ, сваё бачанне. Хтосьці, канешне, да, хтосьці, канешне, не, хтосьці мы фармуемся, хтосьці мы расфармоўваемся. Чаму так? Таму што мы заўсёды былі пад прыгнётам. І як просты чалавек адчувае сваю гісторыю, да? Ён гісторыю адчувае з сябе і да свайго скону. Яму так цяжка зразумець, што там было 200 гадоў назад ці 2000 гадоў. Ну, і не вельмі цікава. І вось што ведае просты беларус? Ён ведае, што ён заўсёды быў з Расеяй. Нават не пад прыгнётам расійскім, а вось з Расеяй, да? Вось, таму што ўжо вырасла цэлае пакаленне дзяцей, якія без Лукашэнкі не ведаюць жыцця. Я майму
мой брат малодшы за мяне на 10 год, яму 35 год, і я яму ж нешта расказваю пра сваё савецкае дзяцінства, і ён гаворыць: да не, так не было, я заўсёды быў супраць Лукашэнку. Я говорю: да я наогул табе распавядаю пра жыццё да Лукашэнку, да, пра дзяцінства сваё. Он говорит: ой, я тады не нарадзіўся, я не магу нават размаўляць з табой пра гэта, я тады не нарадзіўся. І вось тое, што ведаюць беларусы, якія вось нарадзіліся ў савецкія часы і пасля савецкіх часоў, гэта мае вельмі малое дачыненне да рэальнай беларускасці, да мовы, да культуры, бо гэта менавіта ў гэтыя часы ўсё знішчалася. Няма беларускіх школаў. Ну, я нават украінцам расказваю, што тое, што я навучалася ў ліцэі пры БДУ на беларускай мове, гэта выключэнне. Нават украінцам не зразумела, як гэта выключэнне. Як гэта выключэнне? Як гэта дзяржаўныя школы на расійскай мове? Я говорю, ну, у нас типа расійская, дзяржаўная таксама. Ну, добра, дзяржаўная таксама. А чаму беларускіх школ на беларускай мове нашмат меней за школ на расійскай мове? Беларуская ж таксама дзяржаўная. А яна ў некім выгнанні ва ўласнай краіне. Таму што, як мне казалі бацькі дзяцей маёй дачкі аднагодкі у школе, калі вучыліся яшчэ да 20-го года, калі я казаў, што, можа быць, збярэм подпісы і запатрабуем ад кіраўніцтва, каб зрабілі беларускамоўны клас. Ну, ёсць ж па закону такое права. Вы што, хочаце мозг нашим дзецям сламаць сваім беларускім языком? То есть ні англійская, ні нават кітайская, якую вы вывучаеце, она не ламае. А беларуская імгненна ламае мозг дзецям, народжаным на зямлі Беларусі. І ведаеце, гэта так смешна. Я была білінгвальным чалавекам, таму што навучалася ў беларускай школе, у інстытуце па-беларуску. У сям'і мы размаўлялі па-руску, але калі я хацела студэнткай з'ехаць у Злучаныя Штаты Амерыкі, мне мае бацькі гаварылі: ты ніколі не зможаш размаўляць на ангельскай добра, бо ты заўсёды будзеш перакладаць з рускай на ангельскую. А калі ты будзеш перакладаць, ты не зможаш пісаць аўтэнтычныя вершы, добрыя п'есы і так далей. І я, чалавек, які ніколі не перакладаў на гістфаку з рускай на беларускую, бо я наогул не ведала, як па-руску некаторыя тэрміны, таму што я навучалася на гістфаку па-беларуску, і пра гісторыю мне заўсёды было прасцей размаўляць па-беларуску, а ў быту пра прыбіральні, пра сукенкі, пра касметыку прасцей па-руску, бо мае сяброўкі размаўлялі па-руску, да? Я нават гэта не магла ўсвядоміць у сваёй галаве, што ты на якую тэму вывучыў лексічны запас словы, на той і мысліш, да, думаеш, на той і апрацоўваеш знакі гэтыя. Я нават усвядоміць гэтага не магла. Я верыла сваім бацькам, што я ніколі не буду добра размаўляць па-ангельску, бо заўсёды буду перакладаць з рускай на ангельскую. А зараз ну, я ангельскую ведаю слаба, да? Але некаторыя выразы па-польску мне не трэба перакладаць, бо яны укладаюцца у падсвядомленне мае такім чынам, што вось гэта цяпер толькі па-польску, а гэта толькі па-беларуску, а гэта толькі па-руску. І калі мы вывучаем шмат моў, то ў нашых дзяцей у нас фарміруюцца нейронныя сувязі, якія нас захоўваюць ад альцгеймера у сталым узросце. І гэта цудоўна і прыўкрасна размаўляць на розных мовах. І, безумоўна, я адчуваю, як добра, што мая дачка без акцэнту размаўляе на польскай, і яна год навучалася ў Чэхіі, і яна год навучалася ва ўкраіне, і яна навучалася на украінскай мове. Яна не размаўляе па-украінску, але можа чытаць і слухаць і разумець сваіх сябровак
ну, не хапіла ёй практыкі, 10 месяцаў мы пражылі ва ўкраіне. Таксама год яна навучалася па-чэшску ў чэшскай школе. Што дало? Яна зараз ёй будзе цяжка размаўляць па-чэшску, але лёгка зразумець. Зараз яна добра размаўляе па-польску, лепей за ўсіх нас у сям'і. Што гэта дало ёй? Гэта дало ёй тое, што яна не баіцца моў. Яна ведае, што можна любой мовай авалодаць. І ва ўсіх краінах білінгвальных людзі наўпрост вывучаюць мовы, бо няма псіхалагічнай забароны на навучэнне гэтых моваў. А ў беларусаў яна ёсць, і яна навязаная расейцамі. Вот, дарэчы, акурат такі вельмі цікавая тэма. Таксама будзе мне цікава ваше меркаванне і як літаратаркі, і як псіхалагіні, і як гістарыцы. Я заўсёды, калі прыгадываю школьную праграму па беларускай літаратуры, заўсёды у мяне такое ўражанне. Вот дзе-то там читаешь там украінскую літаратуру, там дзе-то яшчэ там табе расказваюць пра гэтых герояў, которые там калі што там навала, што чуб на бок, шаблю нагала і папёр там ворага граміць. А читаешь беларускіх класікаў. Бедныя няшчасныя, занядбаныя, у лапцях, з пабітымі мазолямі рукамі, праз вякі, праз стагоддзі, упершыся вачыма ў гэтыя свае лапці і ў гэтае балота пад нагамі, пруць і пруць некуды сваю крыўду. Яна нахрен нікому не патрэбная, а яны пруць і пруць некуды сваю крыўду. А гэта атрымліваецца, што вот так вот выхавалі вот выхаванне, потым такое і ідзе і стаўленне, і нежаданне гэтую літаратуру такую ведаць. Ну, что это за некое такое нееглое, про некие крыўды, некие все это горы, страдания и все такое. А где геройство? То есть вот яно уплывае на... Ёсць такое ці не мае, но уплывае на ввогуле наше, я не ведаю, нацыянальнае такое гонар, годнасці, ввогуле стаўленне, пазіцыянаванне сябе. Уплывае, безумоўна. І мне таксама ў маладосці хацелася адрынуць усё гэта, бо я по тэмпераменту я бегчы з шашкай, крычаць, рубіць, змагацца. І я не знаходзіла літаратурных твораў, якія у беларускай літаратуры, якія маглі б стаць маёй апорай у гэтай барацьбе. Бо я змагар ва ўсім, да? Але гэта не значыць, што гэтых твораў не было. Гэта можа значыць, што гэтыя творы былі знішчаны. З носьбітамі гэтых твораў, з аўтарамі гэтых твораў. Бо літаратура – гэта вялікі айсберг. І тое, што мы ведаем, гэта нават не 10%, а нават 1%, які трымаецца ў гары. А ўсё астатняе, яно пад хвалямі мора знаходзіцца. І тое, што апынецца ў гары, ты ніколі не ведаеш, што гэта будзе. І гэта будзе, безумоўна, не найлепшы твор. Гэта не спалучэнне нейкіх гістарычных абставін, якія вылучаць гэты твор наверх. У нас была ноч расстраляных паэтаў, где зараз гэтыя творы, усе гэтыя творы расстраляных паэтаў, колькі захавалася. І, безумоўна, расстралялі лепшых. І што мы ведаем, ну, нават там творы Арыстафана, да? Было напісана 500, захавалася 7. Тое самае і з беларускай літаратурай. Было напісана 500, захавалася 7. Якія захаваліся? Безумоўна, тых, хто яшчэ ў нейкай был калабарацыяй з уладай, хто спрабаваў неяк і праўду захаваць, і сказаць пра гэтае вельмі інтэлігентна, і так, каб не пасадзілі, і каб не застацца за кратамі, і не быць расстраляным. А хто рубіў праўду матку, той быў расстраляны, і рукапісы былі знішчаны. І мы нічога не ведаем зараз, на жаль, пра тых беларусаў, якія пісалі іншыя. І ніколі ўжо
не будзем ведаць. І Можа быть, выбачайся, я перабіваю, гэта тычыцца і гісторыі, дакладней гістарычных асобаў. Вот мы кажам про тое, што у нас вельмі кароткі пантэон герояў. Может быть, таму што не ведаем? і не зможам ведаць, бо гэтыя людзі былі знішчаны, і інфармацыя пра гэтых людзей была знішчана. І што мы можам рабіць? Будаваць новае. Ад сённяшніх часоў. Ну, хтосьці будуе, а хтосьці будзе вывучаць гісторыю, захоўваць. Гэта розныя спосабы захавання беларускасці. Але кожны з іх варты і кожны патрэбен. Но трэба зразумець, што нешта мы не зможам захаваць. Колькі лістоў нашых палітвязняў, якія былі напісаны, яны не дайшлі да нас і ніколі не будуць нам вядомыя. Колькі лістоў мне пісаў Алесь Пушкін, і ён нумараваў свае лісты. І у меня есть там 1, 2, 4 ліст і 16, і больш няма нічога. Колькі ён напісаў да сваёй смерці, не ведаю. Но ведаю, што шмат чаго не дайшло. Колькі маіх лістоў не дайшло. До сотні маіх лістоў не дайшлі. У мяне было жаданне перапісвацца з Віктарам Бабарыка, ліставацца, і я пісала яму лісты, і я ведаю, што ні адзін мой ліст не трапіў яго ў рукі, таму што я была у кантакце з яго сям'ёй, з яго сваякамі. Я пыталася, спытайцеся ў лістах да Віктара, ці атрымаў ён хоць які мой ліст. Не атрымаў. І мы перадавалі прывітанні адзін аднаму праз лісты сваякоў. І калі мне нешта хацелася яму сказаць, я дасылала свае вершы праз яго сваякоў. Я ведаю, што ні адзін мой ліст ён не атрымаў, і Эдуард не атрымаў, і таксама многія палітвязні не атрымалі маіх лістоў. А мы не атрымалі зваротных лістоў. Калі мой муж быў на соднях, асабіста я напісала яму 7 лістоў. Ён атрымаў толькі 1. І мне было шкада, што я зрабіла толькі фотаздымкі 2 лістоў, бо яны былі вельмі прыгожа аздоблены. І мне хацелася, я думала, калі гэта і не дойдзе, я фотаздымкі зраблю і потым яму пакажу. І вось толькі 2 з 7, да? Іншыя 5 я не паздымала, ён атрымаў толькі 1 ліст. І я ведаю, што і тэлеграмы былі, і таксама ён нічога не атрымаў. Атрымаў 1 ліст. І сваякі пісалі, і сябры пісалі, і я ўсіх прасіла, каб яны гэта зрабілі. За другіх людзей я не магу адказаць, што гэта было дакладна. Акрамя таго, што мае бацькі дасылалі па тэлефоне тэлеграму з маёй кватэры. І ад маіх бацькоў не дайшла тэлеграма, ад мяне не дайшла тэлеграма. І ведаеце, мне вельмі падабаецца цытата з ліста Каці Бахвалавай, Екатерины Андреевой, якая пісала свайму мужу, і яна пісала, што галоўнае, што цябе самае галоўнае ў жыцці гэта тое, як ты можаш трымаць удар. Як ты можаш трымаць удар. Усё астатняе гэта дробязі. І вось хто-то можа трымаць удар, хто-то трымае яго інакш, хто-то не можа трымаць удар, Кацярына можа трымаць удар. А беларусы як нацыя могуць? І вось я якраз к гэтаму. Мы зразумеем, ці трымалі мы гэты удар, і ці трымалі мы яго добра праз гады. Зараз мы ўнутры сітуацыі. І ўнутры немагчыма пабачыць цалкам гэтую сітуацыю. Мы можам бачыць наколькі дазваляе нам наш зрок, вопыт, але каб зразумець гэта цалкам, трэба гэта аналізаваць, а аналізаваць гэта можна, калі гэта адбудзецца. Калі мы неяк убачым гэта. Але кожны сам для сябе
павінен трымаць свой удар. І калі кожны будзе трымаць свой удар, тады мы гэты удар будзем трымаць як нацыя. Гэта было вельмі добра бачна на пратэстах 20-го года. Калі ў 22-м годзе пачалася вайна, паўнамаштабнае ўварванне Расіі ва Ўкраіну, я тэлефанавала сваім сябрам расійскім і пыталася, а чаму вы не выходзіце пратэставаць? Вы падтрымліваеце ўварванне ва Ўкраіну? Не, мы не падтрымліваем. А чаму ты не выходзіш пратэставаць? Пытаюся я ў сяброўкі сваёй. Яна гаворыць, ну, ведаеш, калі б усе выйшлі, я б таксама. А пакуль усе не выходзяць, я не магу. У меня праца, іпотэка, там, дзеці. Я гавару, ведаеш, у меня ўсё тое ж самае. Але я выходзіла якраз таму, што лічыла, што больш не выйдзе ніхто. Ніхто не выйдзе, бо у тую нядзелю такі быў разгон моцны, што зараз не павінен выйсці ніхто. Но людзі ж не ідыёты, таму я павінна выйсці адна. Каб не предаваць тых, хто ўжо ў вязніцы, хто ўжо за мурамі. Я павінна выйсці. І я выходжу, і неўзабаве бачу, як ідзе натоўп. І гэтыя людзі ішлі не ўсе. Гэта кожны выходзіў. І калі мы кожны трымалі ўдар, калі мы кожны выхадзілі за сябе, за сваю сям'ю, ведаеце, я ў быту размаўляю па-расейску. І я ад маіх беларускамоўных сяброў, якія не выходзілі, атрымала не раз такое пытанне, а чаму ты выходзіш, калі ты не размаўляеш па-беларуску? Вось я размаўляю па-беларуску і тое не выходжу. А ты чаго палезла? Я говорю, ведаеце, конкретно я не за мову пайшла, а я пайшла супраць гвалту, супраць таго, што ў мяне скралі галасы. Ну, мой голас, голас майго там мужа. Я дзеля другой будучыні для маіх дзяцей. Вось я конкретно не за мову. А ты хочаш за мову, выходзь, а хочаш не выходзь за мову. Кожны вырашае сам. Але мне здаецца, што мы выходзілі па розных прычынах. І для кожнага быў свой трыгер наймацнейшы. Для мяне гэта было парушэнне сацыяльнага дагавору з дзяржавай. Дзяржавай, якая павінна мяне абараняць, гэтая дзяржава мяне гвалціць. І гэта было наймацнейшым трыгерам для мяне. А кожны знаходзіў свой трыгер. І мы выходзілі кожны. І кожны павінен трымаць удар. Я не ведаю, як бы я трымала свой удар у вязніцы. І не хачу гэта ведаць. Таму што я не толькі грамадзянка. Я яшчэ і маці. Я яшчэ і дачка. Я яшчэ і жанчына. І хворая жанчына з хранічнымі захворваннямі. І я не хачу атрымаць досвед выжывання за мурамі. Таму я з'ехала, бо гэта быў вельмі цяжкі выбар, но неадольна цяжкі. Я год пасля таго, як мы з'ехалі ў Кіеў, я адмаўлялася ад інтэрв'ю, ад усіх. Мне няма было чым ганарыцца. Я пакінула сваіх беларусаў у Беларусі, сама з'ехала. І пакуль не пачалася вайна, мне не было што сказаць, у мяне не было апраўдання свайму ўчынку. Але б у мяне і не было апраўдання перад маімі дзецьмі, калі б я аказалася за мурамі. І я разумею, напрыклад, жонку нашага палітзняволенага Дар'ю Лосік. Дар'я Лосік. Я разумею яе на 100%, чаму яна пайшла на гэтае інтэрв'ю і на гэтую нейкую там калабарацыю, да? Таму што я разумею яе як жанчына і як маці. Я не ведаю, як жыць без сваіх дзяцей. У мяне перахоплівае дыханне нават ад думкі пра тое, што я б магла быць у вязніцы, а яны б выхоўваліся нейкім чынам без мяне. Ну, я не для таго нараджала сына ў 40 год.
і дачку 34. Я прайшла шмат выпрабаванняў, каб яны нарадзіліся, не для таго, каб застацца без іх. Таму гэта вельмі складана. Ну, я з'ехала, але мне здаецца, што яны думалі, што мы смецце, а мы зярняткі, мы прарастаем. Я ж не пакідаю беларускага нават за мяжой. Мы працуем зараз у спектаклі, мы гаворым пра беларусаў, мы чытаем беларускае. Я заўсёды распавядаю дзецям, адкуль мы, хто мы ёсць, што мы з Беларусі. Учора мой 5гадовы сынок плакаў, таму што ён глядзеў мае соцсеткі, убачыў фотаздымкі, дзе я стаю перад Акрэсціна з перадачай, а потым фотаздымак, дзе я ў Баранавічах з перадачай, а потым фотаздымак, дзе я ў Жодзіна з перадачай. І ён гаворыць, і ў мяне нумарок на руке напісаны, 27-я ў чарзе. І ён мне пытае, а што гэта, мама? І я не сачыняю нейкую казку, не знаю, там, ніякую казку не сачыняю. Я наогул, як літаратар, не працую з казкамі, гэта не мой жанр. Я не лічу, што ёсць адна праўда для хлопчыкаў 5 год, інная, другая праўда для дзяўчынкі ў 16, трэцяя праўда для жанчыны ў 30 і чацвёртая праўда для мужчыны ў 70, калі ён цалкам расчараваны сваім жыццём і ўсім тым, што ён рабіў усё жыццё, таму што былі розныя праўды. Праўда заўсёды адна. І я гавару свайму сынку, ведаеш, а твой бацька вось быў за мурамі, а я тады вазіла яму рэчы, ежу, там, шкарпэткі і так далей. Ён гаворыць, а што, наш папа быў бандитам, забойцам? Я гавару, не, сынок, ён не быў ні бандитам, ні забойцам. Бандиты і забойцы яго пасадзілі за муры. Таму што ён хацеў, каб усе жылі добра, каб хацеў выказваць сваё меркаванне, хацеў, добрага хацеў для сваёй краіны. І мы размаўляем з маім хлопчыкам, размаўляем, і вдруг раптам я бачу, што ён плача як мужчына, не як дзіця, як мужчына. Ён вось так вось прыклаў пальцы да вочкаў, і стрымлівае гэтыя слёзы, і яго дрыжаць пальцы. Я говорю, ты плачешь? Он говорит, не, я слухаю. І ён упершыню ў свае 5 год, ён ніколі раней не плакаў як мужчына. Ён плакаў як дзіця. І вось ён заплакаў як мужчына, і мне важна, каб ён гэтую гісторыю ведаў. Бо пра маю бабку, якая піла, там, да, якую, як мне здаецца, відавочна згвалцілі, бо заставілі жывой. Я не ведала. І я не вельмі добра да яе ставілася, бо я напіла. І мне здавалася, які сорам. Які сорам для мяне. Да? Я уже калі стала псіхолагам, стала разбірацца з гэтым, таму што я ўсё роўна носьбіт гэтага роду і гэтых траўм всіх. І я зразумела, што гэта не сорам, гэта адзінае магчымае для яе ўратавання было тады, калі на тваіх вачах забіваюць всю тваю сям'ю, бацькоў, 6 братоў, і заставляюць яе жыць чамусьці. І гэта адзінае магчымае лекаванне, калі няма псіхатэрапеўтаў, калі нельга гэта прагаварыць, калі гэта сорам. Што ёй было рабіць? Яна піла, так. І я хачу, каб мой сын ведаў, чаму яго бацька быў у турме. Да? Не таму, што ён злодзей, а таму, што ён добры чалавек. І што жыццё, яно вельмі складанае. І не заўсёды той, хто гаворыць, трэба жыць так, гаворыць праўду табе. І
Таму я не пакідаю нічога беларускага тут. Я размаўляю зараз па-беларуску болей, чым я размаўляла на Беларусі. Бо для мяне зараз важна захаваць для сваіх дзяцей карані, беларускасць. Моя 11гадовая дачка была не толькі на прэм'еры, яна была і на прэм'еры, і на другім дні прэм'ерным, калі мы гралі спектакль «Орден белай мышы» по Владимиру Орлову. Яна 11гадовая дзяўчынка прыйшла, і ёй было цікава. І яна гаворыць, што не ўсё зразумела, што было па-беларуску, бо для мяне гэта такая складаная мова, як і украінская. Да? Мы не гаворым па-беларуску зараз у сям'і. Але яна гаворыць, але мне хочацца ведаць, хочацца пачаць вучыць. Бо ёй, у адрозненні ад тых, хто жыў у Савецкім Саюзе, ёй не цяжка ад думкі, што, о, Божа, яшчэ адна мова, які кашмар, які жудас, зачым мне гэта трэба. Яна ведае, што чым болей моў яна ведае, тым ей прасцей у жыцці. На жаль, вельмі цікава з вами гаварыць. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, таму падсумоўваючы ўсё, што мы з вами размаўлялі, ўсё ж такі тады нацыянальная ідэя ад Дыяны Балыка гучыць як? А можа быць дзесьці у вашым вершы нейкім, у вашай п'есе, у адной з 23, да? Ваших кніг ці двух кніг по псіхалогіі, штосьці там дзесьці зашыфравана і сказана. Як яно гучыць? Я зараз знойду, у мяне ёсць шмат вершаў пра гэта і на рускай, на беларускай мове. Ну, прачытаю на беларускай мове караценькі вершык, пусть гэта будзе моя нацыянальная ідэя. Зажыве Беларусь ад ран і пазбавіцца дуракоў, і згніе ў труне тыран без пашаны і без вянкоў. Мы разбурым турмы муры, выйдуць вязні на белы свет. Будзе свята замест журбы на ўвесь сусвет. Выдатны верш. Не ведаю, правда, як это вот скампанаваць у кароткую нацыянальную ідэю, якая павінна быць як лозунг, як тое, што павядзе нас да нейкай светлай будучыні. Ну, тады зажыве Беларусь. Зажыве Беларусь. Дзякуй вялікі. Вось гэтая цішотачка будзе вам у якасці такого прэзента, каб мы ось рухаліся ў бок нашай Беларусі праз зоркі да нашай Беларусі з удзячнасцю ад праграмы «Ідэя X», Еўрарада і мяне асабіста. Дзякуй вялікі. Дыяна Балыка, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце і верце. Зажыве Беларусь.